Рэпрэсіі супраць беларусаў. Толькі з пачатку года карнікі затрымалі паводле палітычных матываў 1000 чалавек. Траціна з іх жанчыны. Такія звесткі падае праваабарончы цэнтр «Вясна». Рэальная лічба затрыманняў і арыштаў можа быць значна большай. Вітаю, шаноўнае гаспадарства, з вамі Віталд Ціўчык, запрашаю на аб'ектыў. Мы лукашысты. Узурпатар адкрыта прызнаў, хто сабраўся на гэтак званым усебеларускім народным сходзе. Лукашенко сам таго не жадаючы падклаў бомбу, магчыма, пад ім жа створаную сістэму. Няпоўныя 900 рублёў. Такі заробак прапануюць на БМЗ, а ў сталіцы афіцыйны сярэдні заробак пераваліў за 3000. Именно в Минске сосредоточено много IT-компаний. Понятно, что все главные чиновники сидят в Минске. Беларусам пакажуць Еўра-2024. БТ пастанавіла не прасіць дазволу. Калі няма ліцэнзіі на вяшчанне, то гэта будзе разглядацца як піратства. Без інтрыгі. Старшынём гэтак званага ўсебеларускага народнага сходу стаў Лукашенко. Орган, які прапагандысты неаднойчы называлі найбольш дэмакратычным прадстаўніцтвам усіх пластоў насельніцтва. Але адна з першых заяваў старшыні гэта зняпраўдзіла. Да, здесь собрались лукашисты. Врагов здесь нет. И не будет. Гэтак паводле Лукашэнкі выглядае тое, што ў ягонай канстытуцыі назвалі найвышэйшым прадстаўнічым органам народаўладдзя. Сёння пачалося першае паседжанне гэтак званага ўсебеларускага народнага сходу 7-го склікання. Наш глава государства, главнокомандующий наш уже 30 лет посвятил себя служению нашему белорусскому народу в своей стране. Поэтому вот одна из инициатив, почему бы не выдвинуть его для награды Герой Беларуси. Акрамя права ўзнагароджваць чыноўнікаў, УНС мае шэраг іншых паўнамоцтваў. Напрыклад, сход прымае пастанову наконт зняцця прэзідэнта з пасады. Мае права ўвесці надзвычайнае або ваеннае становішча. Прапануе змены і дапаўненні ў Канстытуцыю. Выбірае і вызваляе ад пасады старшыню і суддзяў Канстытуцыйнага і Вярхоўнага судоў, старшыню і чальцоў Цэнтральнай выбарчай камісіі. Зацвярджае ваенную дактрыну, канцэпцыю нацыянальнай бяспекі. Інстытуцыя, якая магла б кантраляваць іншыя галіны ўлады. Гэта відавочна быў адказ на падзеі 2020 года. Орган, які легітымна зможа адмяніць іх рашэнне, ці адмяніць вынікі выбараў. На сённяшнім паседжанні амаль 1200 дэлегатаў. Як дэкларавалася раней, яны рэпрэзентуюць розныя сацыяльныя пласты і групы грамадства. Але, як сёння мы пабачылі, нават сам Лукашенко ў гэта не верыць. У ВНС такі адбор і такая сістэма выбараў зроблена, што, натуральна, гэта ніяк не адлюстроўвае настроі грамадства ці настрой асобных сацыяльных групаў. Фактычна, большасць дэлегатаў там прызначае выканаўчая ўлада. Падчас выступу Лукашенко зноў згадаў, што на тэрыторыі Беларусі размешчаная тактычная ядравая зброя. Ён таксама зрабіў шэраг мілітарысцкіх заяваў. Надзьмуванне шчок таких, что мы магутныя, мы значит, рыхтуемся до войны. Ну, а тым не менш, як бы все ж таки там были зроблены акценты на тое, что воевать мы не хотим, не збираемся. І ввогуле пакіньце нас в пакоі, мяне асабіста. Не стала нечаканасцю абрання Лукашэнкі старшынём УНС. Голосую, в каждой клетке поставил птичку. То есть везде за. Такім чынам ён вярнуў сабе некаторыя паўнамоцтвы, якія паводле новай канстытуцыі перадаў сходу. Он фактычна з адной кішэні сваёй штонікаў там ці пінжаку Александра Лукашэнкі пераклаў в іншую, но это все засталося пры ім. Ніякіх іншых, як бы ніякага іншага суб'екту, прынамсі пакуль, не прадугледжана. Эксперты пагаджаюцца ў меркаванні, што Лукашенко проста цяпер нікуды сыходзіць не збіраецца, а УНС гэта адзін з ягоных планаў на будучыню. Я очень надеялся и надеюсь, что когда нас не станет, вы
ВНС, удержите страну. Але самая сістэма ўсебеларускага народнага сходу нясе шэраг пагрозаў у выпадку сыходу Лукашэнкі. Гэта вось новая канструкцыя можа спарадзіць канфлікт паміж галінамі ўлады і прывесці да вялікага крызісу. Так што Лукашенко сам таго не жадаючы падклаў бомбу, магчыма, пад ім жа створаную сістэму. На сённяшнім паседжанні дэлегаты апроч свайго старшыні Лукашэнкі абралі ягонага намесніка і агулам склад прэзідыуму сходу. Асноўныя пытанні будуць разглядацца заўтра. На парадку дня ваенная дактрына і канцэпцыя нацыянальнай бяспекі. Александр Дзегцяроў, Белсат. Не стала старэйшага лейтенанта Сергея Талатыннікава, камандзіра батарэі 105-га асобнага механізаванага батальёну 11-й асобнай механізаванай брыгады, што дыслакуецца ў Слонеме. Згодна са звесткамі аб'яднання сілавікоў «Байпол», версія забойства не разглядаецца. Крыніцы аб'яднання мяркуюць, што афіцэр мог пайсці з жыцця праз самагубства падчас вучэнняў на Абус-Лясноўскім полигоне. После 2020 года мы видим, что тут практически чуть ли не каждый месяц случается самоубийство военнослужащих либо сотрудников милиции. Вот. Ну, это говорит о том, что в белорусском обществе сейчас преобладает депрессия. Лукашенко заявлял о создании совместной группировки войск, и каждый военнослужащий понимает, что рано или поздно эта совместная группировка будет создана, если будет в этом необходимость, и у него есть реальный шанс попасть на войну. Сергей Талатыннік нарадзіўся ў 1999 годзе. Ягоную смерць падчас вучэнняў старанна хавалі ў частцы, дзе ён служыў. 230-й агульнавайсковы Абуз-Лясноўскі полигон размешчаны ў Берасцейскай вобласці. Там дыслакавалі расійскую частку супольныя рэгіянальныя групоўкі войскаў. Студзеньскія вучэнні наведваў Лукашенко. Беларусы сталі больш зарабляць, прынамсі паводле Белстату. Афіцыйна ў сакавіку сярэдні заробак склаў амаль 2200 рублёў. Ці супадае гэтая сума з рэальнай, высвятляла Кацярына Гардзеева. Сярэдні заробак у Менску ўпершыню перавысіў 3000 рублёў. Такімі звесткамі падзяліўся Белстат. Згодна з ім, пасля выплаты падаткаў жыхары сталіцы на рукі атрымліваюць больш за 2600 рублёў. Гэта амаль на 14% больш, як летась. Вельмі цяжка зразумець, адкуль бярэцца сярэдні заробак больш за 2000 рублёў, калі, канешне ж, нават Менску заробкі 2000 гэта ўжо лічыцца даволі добрыя заробкі. Афіцыйны заробак расце не толькі ў сталіцы. Гэтак у сакавіку сярэднестатыстычны грамадзянін краіны нібыта ўбачыў у сваёй разлікоўцы больш за 2160 рублёў, што на 135 рублёў больш як у лютым. Гэта стандартная ситуация, которая адбываецца в Беларуси перед выборами, стараются замедлить инфляцию, стараются искусственно ее стрымать, ну и таксама стараются дадаць до заробка, што могуць. Паводле Белстату, найбольш у сакавіку зарабілі жыхары Менску і Менскай вобласці. У топ рэгіёнаў з высокім сярэднім заробкам таксама трапілі Гомельская і Гарадзенская вобласці. У аўтсайдерах Магілёў і ваколіцы. За першы вясновы месяц магілёўцы атрымалі амаль удвая менш за жыхароў сталіцы. В Минске зарплаты всегда выше. Вот это неравенство между Минском и регионами, оно на самом деле сейчас немного спало относительно исторического среднего. Это произошло именно из-за оттока айтишников. Раньше у нас вот этот разрыв доходов между Минском и регионами был гораздо больше, и он начал опускаться после 2022 года. Зазірнуў Белстат і ў кішэні прадстаўнікоў розных сфераў. Найменш у сакавіку зарабілі працаўнікі б'юці-індустрыі, музейныя і сацыяльныя работнікі. Высокімі заробкамі могуць пахваліцца працаўнікі з галінаў фінансавых паслуг, страхавання, пасажырскага паветранага транспарту, а таксама праграмісты. Але іхнія заробкі растуць павольней, чымся ў іншых. Если средние реальные зарплаты повысились в Беларуси за год более чем на 12%, то в секторе IT средние реальные зарплаты повысились на чуть более чем 5%. То есть можно сказать, что другие зарплаты, другие сферы
они потихоньку немного догоняют IT. IT тут отстает. Насамрэч, як паказвае практыка, атрымаць не тое, каб як у сферы IT, але проста сярэдні афіцыйны заробак складана. Вынікі нашага даследавання разыходзяцца з прыгожымі лічбамі Белстату. Большасць рэспандэнтаў, якія ўзялі ўдзел у апытанні, такой сумы ў разлікоўках нават і не бачылі. Статистика Белстата – это статистика из Зазеркалья. И верить ей, это очень такое сомнительное удовольствие. Это цифры, которые публикуют для Лукашенко. Они далеки от реальных, и действительно, если поговорить с людьми с предприятий, то можно понимать, что это цифры с небес. Люди такой зарплаты не получают. Гэтак заробкі на беларускім металургічным заводзе, які днямі рапартаваў пра павышэнне тарыфнай стаўкі першага разраду на 5%, адчувальна не дацягваюць да сярэдніх. Апальвальніку там прапануюць толькі 1150 рублёў, а памочніку машиниста тепловоза 1330. На крупных предприятиях говорят, повышение зарплаты не планируется. Зарплата будет на прежнем уровне. Но, как мы видим из статистики Белстата, цифры каждый месяц растут. Несупадзенне відавочна і праз звесткі Рэспубліканскага банку вакансіяў. Цяпер там больш за 147 тысяч прапановаў працы, але заробак амаль паловы пазіцыяў пасля выплаты падаткаў не дацягне нават да 1000 рублёў. Кацярына Гардзеева, Белсат. Даражэюць квіткі на чыгунку. Тарыфы перагледзела Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю. Змены датычаць усіх відаў спалучэнняў унутры краіны. Больш заплоцім за праезд у цягніках гарадскіх лініяў, рэгіянальных лініяў, эканома бізнес-класу, а таксама за багаж. Тарыфы на перавоз пасажыраў гарадскімі чыгуначнымі лініямі вырастуць на 7 копеек у межах аднаго тарыфнага поясу. Напрыклад, на маршруты Гомель-Добруш, Менск-Фаніпаль, Берасце-Жабінка. На 7 копеек больш будзе каштаваць праезд у межах 2 паясоў у адным кірунку. Адлегласць прыблізна ад 30 до 50 кіламетраў. У межах 2, 3 і 4 тарыфных паясоў у 2 кірунках тарыфы павысяцца на 14 копеек. На квіткі ў цягнікі з менш зручнымі адкіднымі сядзеннямі будзе дзеяць паніжальны каэфіцыент 0,7. Новыя цэны з'явяцца ў нядзелю 28 красавіка. Сямёра асобаў атрымалі лёгкія цялесныя пашкоджанні ў выніку аварыі беларускага турыстычнага аўтобусу на польскай дарозе паблізу гораду Седльце. Кіроўца беларускага аўтобусу на гарадзенскіх нумарах з невядомых пакуль прычынаў страціў кантроль над транспартным сродкам. Было ўсяго 14 асобаў у аўтобусе, з іх двое кіроўцы, якія былі цвярозы. На гэты момант яшчэ не маем адказу, што магло стацца прычынаю аварыі. Паліцэйскія сабралі доказы на месцы здарэння і будуць правяраць акалічнасці. Гадзіне раніцы беларускі аўтобус Менск-Гданьск з'ехаў з дарогі ў кювет і ўрэзаўся ў дрэва. Пацярпелых з траўмамі, якія не пагражаюць жыццю, хуткая дапамога даставіла ў ваяводскі шпіталь у Седльцах. Для забеспячэння цеплавога камфорту пасажыры чакалі іншы транспарт у пажарным аўтобусе. Прэзідэнт США Джо Байден, як і абяцаў, аператыўна падпісаў пастанову аб выдзяленні ўкраіне вайсковай дапамогі на $61 мільярд. Раней гэты дакумент зацвердзілі ніжняя і верхняя палата Кангрэсу США. Тэму працягне Ян Федарович. ЗША адновяць вайсковую дапамогу ўкраіне ўжо цягам некалькіх гадзінаў. Дакумент зацвердзіў Джо Байден. А крыху раней з 78 галасамі супраць 18 Сенат ЗША прагаласаваў за вылучэнне 61 мільярднага пакету дапамогі ўкраіне. Яшчэ 34 мільярды пойдуць на падтрыманне Ізраілю і Тайваню. Сёння Сенат шле паведамленне ўсяму свету. Амерыка заўсёды будзе абараняць дэмакратыю ў цяжкую хвіліну. Мы гаворым нашым саюзнікам, мы будзем з вамі. Мы гаворым нашым праціўнікам, не звязвайцеся з намі. Мы гаворым свету. Мы зробім усё, што ад нас залежыць, каб абараніць дэмакратыю і наш лад жыцця. Пентагон у сваю чаргу заявіў пра гатовасць аднавіць дастаўку зброі і боепрыпасаў у краіне адразу пасля ухвалы з боку прэзідэнта ЗША. Будет осуществлена
транспортировка и передача Украине уже первой партии вооружений, которые сейчас находятся на европейских складах военных баз США. Возможно, они уже давно находятся на границе Украины с Польшей, и Румынией, и других, Словакии, и сразу пересекут границу, как только будет дана команда с Вашингтона Пентагоном. Пытанне вылучэння дапамогі ўкраіне аказалася падвешаным у паветры з мінулай восені. Яго ніяк не маглі паставіць на галасаванне ў ніжняй палаце парламенту. Наданне Україні допомоги стало сталася ахвяраю амерыканскіх выбараў. Выбары праходзяць на мажарытарнай аснове. І ўвосень не было зразумела нават, ці будзе Трамп кандыдатам ад рэспубліканцаў. Да таго ж, будучыя кандыдаты і дэмакраты, і рэспубліканцы намагаліся раздзяліць гэты пакет дапамогі на некалькі. Асобна дапамога ўкраіне, асобна блізкаму ўсходу, асобна Тайваню, барацьба з тыктокам, каб кожны дэпутат мог набраць свае палітычныя балы ў вачах выбарнікаў. Між тым, ЗСУ проста цяпер востра адчуваюць нястачу боепрыпасаў як на фронце, гэтак і ў тыле, дзе расейцы няспынна абстрэльваюць энергетычную інфраструктуру Украіны і яе гарады. Сёння ўначы пасля атакі С-300 пацярпелі Харкаў і Херсон, ёсць параненыя. Да таго ж выданне Більд паведамляе аб прарыве расейцамі украінскай абароны каля сяла Ачарэтана Донецкай вобласці. Военно-политическое руководство россиян, оно это хорошо понимало и понимает, что в условиях такого вот нашего, как бы сказать, ослабления, нужно наоборот наращивать усилия. Используя тоже, скажем так, фактически с колес какие-то свои резервы, как и в людях, так и в вооружении и технике. Зрэшты, Украіна знаходзіць магчымасць дзеяць ва ўмовах снараднага голаду. Уначы ЗСУ правялі паспяховую атаку з дапамогай беспілотнікаў. У выніку ў Смаленскай вобласці пацярпела нафтабаза. Другой цэллю стаўся Новаліпецкі металургічны камбінат. Ян Федарович, Белсад. Хочаш удзельнічаць у палітычным жыцці дэмакратычнай апазіцыі, сыходзь з палка Каліноўскага. Рада камандзіраў большасцю галасоў прагаласавала за такое правіла пасля таго, як намеснік камандзіра палка Каліноўскага Вадзім Кабанчук са сваёй групай «Воля» заявіў пра намер удзельнічаць у выбарах у каардынацыйную раду. З афіцыйнай заявы палка Каліноўскага вынікае, што ў выбарах, а таксама ў аб'яднаннях і партыях ваяры могуць браць удзел як прыватныя асобы пасля вызвалення ад сваіх вайсковых пасадаў. Кіраўніцтва палка зазначае, ваяры не могуць адыходзіць ад сваёй асноўнай вайсковай працы. І нагадвае, беларусы застаюцца ў складзе ўзброеных сілаў Украіны на падставе закону аб вайсковай службе замежных грамадзянаў. У складзе ЗСУ полк імя Кастуся Каліноўскага мае місію найперш вызваліць тэрыторыю Беларусі ад дыктатарскага рэжыму і ўплыву Крамля, напісана ў заяве. У каардынацыйную раду плануюць балатавацца 280 чалавек, 13 спісаў. Вадзім Кабанчук са сваёй групай «Воля» меў спіс з 20 асобаў. Чэмпіянаты свету і Еўропы ў футболе у ліку найпапулярнейшых спартовых трансляцыяў, якіх чакаюць гледачы. Беларускія зборныя там ніколі не ўдзельнічалі, але гэта не змяншае інтарэс да спаборніцтваў. Як стала вядома, сёлетняе першынство Еўропы пакажуць і на беларускім дзяржаўным тэлебачанні. Але што не так з трансляцыяй Еўра-2024, раскажа Андрэй Сульжыц. У адрозненне ад Лігі чэмпіёнаў сёлетні чэмпіянат Еўропы па футболе беларусы ўсё-ткі пабачаць. Аднак дазвол на паказ матчаў дае не звяз еўрапейскіх футбольных асацыяцыяў, а рэжымнае міністэрства інфармацыі, якое ўнесла УЕФА ў пералік праваўладальнікаў з гэтак званых недружалюбных краінаў. Цяпер згода на трансляцыю іх кантэнту не патрабуецца. Калі няма ліцэнзіі на вяшчанне, то гэта будзе разглядацца як піратства і цалкам верагодна, што праваўладальнікі паспрабуюць звярнуцца ў суд, паспрабуюць абскардзіць гэтае рашэнне, але калі в Беларусі часам бывае не да законаў, то в беларускі суд яны звяртацца відавочна не будуць. Піратства ў Беларусі ўзаконіў Савет міністраў летась у студзені. Закон дазваляе выкарыстоўваць аб'екты інтэлектуальнай уласнасці без згоды праваўладальнікаў з краінаў, якія, цытата, здзяйсняюць недружалюбныя дзеянні. Гэта дазваляе ашчаджаць тэлеканалам немалыя сумы. Кошты трансляцыі вельмі вагаюцца ад
тэрыторыя, на якой вядзецца вяшчанне, наколькі рэйтынгавы гэты матч і так далей. І часам бываюць розныя механізмы устанаўлення цаны. Таму вот дакладных лічбаў назваць дакладна не скажу, але так гаворка ідзе пра ад некалькіх мільёнаў да десяткаў мільёнаў даляраў. Піратством на БТ займаліся і раней. У студзені 2023-го паказалі паўфінальныя матчы Australian Open з удзелам Вікторыі Азарэнкі і Арыны Сабаленкі. А праз год дыктатар адзначаў перамогу Сабаленкі на Australian Open пад гукі пірацкай трансляцыі на Беларусь-5. За тебя. У спісе недружалюбных было і FIFA, таму беларускі глядач мог пабачыць чэмпіянат свету па пляжным футболе. Яшчэ далей у крадзяжы інтэлектуальнай маёмасці пайшлі ў кінавідэапракаце. Фільмы ідуць, якія нават і не планаваліся ў пракаце, у тым сэнсе, што гэта контент са стрымінг-сервісаў, які у сусветным пракаце не ідзе, а паказаны толькі ў інтэрнэце. Вось. І гэта, безумоўна, бачна, што гэта пірацкі контент, і яго паказваюць, і ніхто не пераймаецца. Тарас Тарналіцкі кінапіратства не ўхваляе, аднак пры ўсіх але бачыць у такой сітуацыі нават станоўчы бок. Гэта, канешне, магчымасць далей падтрымліваць гэтыя прадпрыемствы ў добрым стане і захоўваць культуру кінапрагляду, якая вельмі моцна пасля 2020 года і пасля 2022 года атрымала два такіх моцных удары. Еўра-2024 пройдзе сёлета ў Нямецчыне з 14 чэрвеня да 14 ліпеня. У турніры возьмуць удзел 24 зборныя. Андрэй Сульжыц, Белсат. Сёння свой юбілей адзначае Зянон Пазняк. Палітыку споўнілася 80 гадоў. Менавіта Зянон Пазняк стаў на чале беларускага нацыянальнага адраджэння, якое прывяло да здабыцця незалежнасці Беларусі і вяртання нашых сапраўдных нацыянальных сімвалаў. Падрабязней пра асобу Зянона Пазняка у наступным сюжэце. Лічу, што толькі Богу павінен падзякаваць, што я дажыў да 80. Паэт і публіцыст, мастацтвазнаўца і археолог, фатограф і палітык. Юбілей адзначае Зянон Пазняк. Лідар руху «Вольная Беларусь» нарадзіўся ў Суботніках і Іўскага раёну. Ягоны бацька загінуў на фронце, а дзеда рэпрэсавалі савецкія ўлады. Маці мяне выхоўвала памяццю бацькі. От вобраз бацькі ён вісеў у паветры. Ён прысутнічаў. Калі што не так, маці гаварыла: бацька твой так не рабіў. Бацька рабіў так і гэтак. Твой дзед быў вялікім чалавекам. Ён змагаўся за Беларусь. Яшчэ ў савецкі час Зянон Пазняк браў удзел у беларускім нацыянальным руху. Між іншага, змагаўся за захаванне гістарычнай забудовы сталіцы. Сюда прывозілі людзей чорнымі воранамі альбо грузавікамі, асуджаных на смерць. Потым, ужо калі пачынала вечарэць, адсюль чуліся стрэлы. Менавіта Зянон Пазняк у 1988-м адкрыў свету праўду пра курапаты, дзе савецкія карныя органы масава расстрэльвалі людзей. Гэта зрабілася адным са штуршкоў да нацыянальнага адраджэння беларусаў. Праз год Зянон Пазняк стаўся лідарам Беларускага народнага фронту адраджэння, а яшчэ праз год дэпутатам Вярхоўнага савету, кіраўніком фракцыі апазіцыі БНФ. Будзем старацца стварыць тое, на што не здольны Верховный Совет. І хоць пасля путчу ў 1991 годзе апазіцыя БНФ мела 10-разовую меншасць у Верхоўным Савеце, вельмі ўдала скарысталі момант спалоху сярод пракамуністычнай рэакцыйнай вось гэтай наменклатуры Верхоўнага Савета. І яны дамагліся таго, што дэкларацыі аб дзяржаўным суверэнітэце Беларусі быў нададзены статус канстытуцыйнага закона. Заслуга апазіцыі і ў тым, што дзяржаўнымі сталіся бел-чырвона-белы сцяг і герб пагоня. Зянон Пазняк выступаў супраць прэзідэнцкай формы кіравання, папярэджваў пра небяспеку дыктатуры, але браў удзел у першых выбарах. Менавіта ў той час з'явіліся шматлікія міфы пра палітыка, згадвае Сергей Навумчык. Да прыкладу, што пасля перамогі на выбарах Пазняк плануе выселіць з Беларусі этнічных расейцаў. Падчас прамога эфіру на прэзідэнцкіх выбарах 1994 года ён сказаў, я зараз не памятаю дакладна слова, але сэнс быў такі: я хачу пабудаваць такую Беларусь, каб этнічным расейцам у ёй жылося значна лепей, чым у самой Расеі.
Сярод прычынаў паразы называюць не толькі бескампрамісную пазіцыю палітыка ці разрозненасць дэмакратычных сілаў. Галоўнай прычынай той паразы быў нізкі увогуле ўзровень нацыянальнай самасвядомасці беларусаў. Шмат хто з іх пачуваўся савецкім чалавекам, і Лукашенко на гэтым згуляў. У 1996-м Пазняк з'ехаў з краіны, баючыся пераследу Лукашэнкі. У эміграцыі палітык нязменна працягваў кіраваць кансерватыўна-хрысціянскай партыяй БНФ. Летась ён наведаў байцоў палка Каліноўскага. Тады нашы тусавались в бункере каля Бахмута. В горадзе ушли баі, і тут дверь в бункер открывается, и заходит Зянон Пазняк. И 3 гадзіны ён ім распавядаў, все былі в захапленні, таму в палку яго вельмі вялікі аўтарытэт. Пасля ліквідацыі рэжымам кансерватыўна-хрысціянскай партыі БНФ палітык кіруе рухам «Вольная Беларусь» і працягвае жорстка крытыкаваць палітычныя сілы Беларусі, у тым ліку дэмакратычныя. Я часам бываю эмацыйны, там рэзкі, ўсё. Ну так, гэта і ёсць мой недахоп у палітыцы. Але з другого боку, вы знаеце, часам вот такія недахопы давалі магчымасць нечого добіцца. Ірына Дарафейчук, Белсат. — 42 гады сёння адзначае палітзняволеная Марыя Калеснікава, якую рэжым засудзіў на 11 гадоў зняволення. У 2020 годзе яна была адным з сімвалаў пратэстаў, не дазволіла выкінуць сябе з краіны. У гомельскай жаночай калоніі нумар 4 Марыю ўтрымліваюць у поўнай ізаляцыі. Ведаем, што пасля перанесенай аперацыі яна моцна схуднела, мае праблемы з ціскам. Віншуем з народзінамі, жадаем моцы, аптымізму, нязломнасці. Памятаем, стараемся наблізіць вызвалення Марыі і ўсіх палітвязняў. Вы талантливы, умны, и вы должны быть свободны. Могилев тоже хочет перемен. Я могу все изменить. Мы больше не боимся. Любовь сильнее страха.